Вітаю, гэта пара, аўтар Еўген Валошын. Многія беларусы перакананыя, што сітуацыя ў нашай краіне безнадзейная, змяніць нічога нельга, а некаторыя думаюць, што яна ўвогуле нармальная, нягледзячы на агрэсію, якая сыходзіць з нашай краіны, нягледзячы на сітуацыю з рэпрэсіямі. Цэлыя інстытуты, тэхнолагі рэжыма, тэхнолагі Крамля працуюць, каб убіць людзям у галаву гэтую думку. Але калі глядзець на справу прагматычна, вось гэты накал падзеяў у Беларусі і вакол Беларусі, не можа сітуацыя працягвацца такім чынам вельмі доўга. Перамены ў Беларусь прыйдуць, але якім чынам? І абмяркоўваюцца базавыя сцэнары, пачынаючы ад радыкальнага зносу рэжыма да перамоваў з Лукашэнкі. Яшчэ там размаўляюць пра транзіт улады, альбо пра тое, што Беларусь увойдзе склад у РФ. Давайце абмяркуем спосабы, якім чынам у Беларусі здарацца перамены, а таксама за якімі падзеямі варта пільна сачыць. На канале «Рацыя», а гэта партнёрскі канал пары, выйшлі палітычныя дэбаты паміж Іванам Краўцовым, бабарыканцам, і ваяром Максімам Дзенісевічам. Іван Краўцовы – гэта не толькі чалавек, яркая персона за штабу Бабарыкі, таксама ён рабіў справы у аб'яднаным штабе Ціханаўскай, а Максім Дзенісевіч у той час быў афіцэрам спецназа Лукашэнкі, які выступіў супраць рэжыму і сёння грае ролю ў парамілітарных структурах за межамі Беларусі. Шмат дзе бываў, не пра ўсё можна гаварыць. І спрэчка падчас гэтай дыскусіі была вакол спосабу, якім чынам у Беларусі зменіцца сітуацыя. Спрашаліся, што это можа быць, знос рэжыма ці перамовы з Лукашэнкам. Прапановую паслухаць урывак. Што датычыцца таго ж паспалітае рушэння, мне папросту сапраўды баліць гэта тэма, бо я памятаю, як першы раз, калі толькі фармавалася паспалітае рушэння, прыязджаў у адзін з гарадоў Польшы і бачыў, дзе дзесяткі людзей бегалі ў спартовай форме па лесу з галінамі ў руках. Вось зараз, вядома, гэта ўсё развіваецца, колькасць павялічваецца паспалітае рушэння, плюс у іх ужо ёсць абладнанне. І яшчэ раз падкрэслю, што гэта ўсё робіцца ў соответствии з нарматыўна-правовымі актамі той ці іншай краіны, у залежнасці, дзе яны знаходзяцца. Верыце ў такі сцэнар ці не? К сожалению, должен сказать, что не верю. То есть достаточно посмотреть на численность, например, этих организаций, на численность, например, армии с белорусской стороны и других силовых структур. Достаточно посмотреть на уровень подготовки этих организаций. Более того, мне не очень понятен международный механизм, при котором это может случиться. То есть, вряд ли какие-то люди, не знаю, там, чем вооруженные, как они могут пересечь, например, границу сопредельной территории Польши, да, то есть там без того, то есть их польские пограничники даже не пропустят, да, то есть для этого, говорят, что ладно, мы там зайдем с территории Украины. Но опять же, что это будет означать? Будет ли это означать, что Украина в этом смысле содействовала, например, проходу этих, например, подразделений? Что это будет означать, какие последствия будут для отношений Беларуси и Украины? Но и, конечно, численность этих, она близко, образование не приближается к какой-то серьезной боевой единице. То есть, это, наверное, важный такой, может быть, проект для поднятия морального духа, это, наверное, важный проект для реального участия в боевых действиях в структуре ВСУ, но каких-то реальных предпосылок для того, чтобы самостоятельно или даже как-то, не знаю, с помощью освободить Беларусь, это странно, потому что я не очень понимаю даже механизм, как это должно происходить. Поэтому, конечно, нет, я этот сценарий не воспринимаю всерьез. Таму мы идем у координаційную раду, менавіта блок воля, каб реализовать наш проект, менавіта проект беларускай вызвольнай армії. І наша зараз адна з асноўных мэт – гэта аб'яднаць усе мілітарныя і парамілітарныя аб'яднанні, чым мы зараз, в прынцыпе, займаемся. І, як мы бачым, у сродках масавых інфармацый не толькі сапраўдных беларускіх, а таксама і сродках масавых рэжыму мы можам знайсці інфармацыю пра так званую беларускую вызвольную армію. Гэта сапраўды вельмі моцны інструмент, які можа паскорыць вызваленне Беларусі, які працуе па розным кірункам,
Шмат інфармацыі наконт гэтага не магу сказаць, але тое, што зараз развіваецца вельмі цікавы праект, і мы павінны як блок воля паўспрыяць яго развіццю, нават гэта наш абавязак, каб мы паўспрыялі этому развіццю, то в прынцыпе у нас ёсць вялікі шанец, што у нас у беларусаў будзе як мінімум свая армія у выгнанні. Дзякуй. Ну вот, да, Максим, ну вот вы как бы говорите какие-то слова, да, там армия. Я не военный, да, по образованию, но у меня сразу огромное количество вопросов. Ну, то есть армия, она же должна иметь инфраструктуру. Армия – это техническое обеспечение, это снабжение, это как бы командование, правильно? Это, в конце концов, базы, да, где должны повышать боевую готовность подразделения. То есть это мало того, что это огромные ресурсы, но монополия на этот вид деятельности в государствах, допустим, Европейского Союза, но она принадлежит государству. То есть либо, получается, вы хотите создать подразделение в структуре армии иностранного государства, используя инфраструктуру, да, ну, либо другого варианта нет, потому что сейчас, ну, не начало 20 века, не 19 век, когда в Польше, в Европе, много где, в Беларуси, там у нас был трансформационный период, проходили революции, можно было, да, действительно прийти в деревню, флаг поставить и объявить это, грубо говоря, там какой-то независимой республикой. Но сейчас так это уже не работает. Людзі зараз не ўваходзяць у склад ні паліцыі, ні ўзброеных сіл той ці іншай краіны. Але самае важнае, што мы бачым, гэтыя людзі развіваюцца. І гэтае развіццё, бо я вельмі шчыльна працую ў гэтай тэме, яно бачна. І пачынаючы ад колькасці, сканчваючы іх забеспячэннем, гэта ўсё, як кажуць, на твар. Таму я лічу, што гэта магчыма рэалізаваць. Як гэта будзе і ў якім гэта выглядзе, канешне, іншае пытанне, але мы будзем рабіць усё на палітычнай платформе, каб гэты проект менавіта реализовать. Ну, для меня это все звучит просто как образовательный проект сейчас на тему военной подготовки, вот честно. Беларусь зараз знаходится под гибридной оккупацией, это факт. То, что она может уступить у открытую фазу, мне падаецца, ну, адсоткаў 60, что гэта так и будет. И мы до гэтага, як минимум, повинны быть падрыхтаваны. Вось про гэта гаворка. Не, ну якая оккупация? Ну, ніводная краіна ў свеце не прызнае, што Беларусь акупавана. Потому что есть критерии оккупации, так? Вы думаете, что Беларусь не находится под гибридной оккупацией? Конечно, не. Ну, яна не знаходится ў оккупации. Оккупация – это конкретно вызначены термин, так? То бок военная адміністрацыя павінна захапіць грамадзянскія будынкі, уладу і пачаць кіраваць страной. Вызначаць эканамічныя кірункі. Іван, вы зараз кажаце про прамую оккупацию. Я кажу вам про гибридную оккупацию. Лукашенко зараз выкарыстоўвае, я вам адказваю. Няма такога тэрміну. Няма такога тэрміну. Вы можете паглядзець. Гэта ўсё паэзія. Няма такого тэрміну. Гэта мы как бы не ведаю, зачым гэта ўсё гібридная оккупацыя. То есть усе краіны, яны ў тым меншым як бы ступені залежны ад других краін. І ёсць уплыў. Ёсць уплыў як бы культурны, есть негатыўны ўплыў эканамічны і так далее, так далее, так далее. Ну казаць, што любая краіна ў гібриднай оккупацыі, я не ведаю, зачем это. Мы не про любую краіну, мы зараз конкретно кажам про Беларусь. Ёсць такі тэрмін гібридная оккупацыя, вы можете з ім азнаёміцца. Ну яго ў міжнародным заканадаўстве няма. То бок статус краіны ён не змяняецца. То есть гэта наше меркаванне, што ёсць ціск, што ёсць уплыў. Но такога тэрміну няма. То есть статус такі, што ну, Беларусь не акупавана. Калі гэта не акупацыя, то што? Ну якое? Гэта эканамічная залежнасць. А тое, што зайшлі войскі расійскія ва ўкраіну з нашай тэрыторыі, это што азначае, што беларусы вось добраахвотна прапусцілі? Это такая воля народа? Не, так гэта нічога не азначае. Лишь расійскія войскі былі дагэтуль задоўга, так? Беларусь чалец ОДКБ. То, што яны зайшлі з тэрыторыі Беларусі, нават міжнародная супольнасць не кажа, што Беларусь прымае ўдзел у вайне. Нават украінскі парламент не лічыць, што яны знаходзяцца ў стане вайны з Беларусю. Называюць суагрэсарам афіцыйна. Суагрэсар гэта не ў стане вайны. Суагрэсар гэта як бы, ну там, дапамаглі, можа там садзейнічаюць, так? Но гэта не ў стане вайны. Вось што таксама патрэбна разумець. Ну, мне здаецца, што калі адбудзецца сцэнар нападу на Балтыю, напрыклад, з беларускай тэрыторыі,
ну тады канфігурацыя можа моцна Ну, памяняцца это, і ну, вас это другая размова. да, і Это вас другая тады размова. спадар Іван, Так і пра калі гэта будзеце гаворка, прасіцца што ў вы войска павінны быць вызвольнае, падрыхтаваныя. не возьмуць туды палкоўнікам. Пра тое, чаму момант вырашэння катастрофы ў Беларусі надыдзе, давайте пагутарым трошкі пазней. А зараз пра беларускае вызвольнае войска, пра гэты праект і ягоны патэнцыял. І мне прыгадваюцца словы Валера Сахашчыка. Давайте пакінем задушкамі апошнія скандалы, якія кантакты Сахашчык мае ў Беларусі, з якімі мэтамі. Всё ж такі гэта асоба, якая ў структуры дэмсілаў займаецца вайсковымі пытаннямі, дзе што ведае. Вось лічбы, якія прыводзіць Валер Сахашчык. Я могу сказать, что вот я в конце февраля еще общался с руководством полка Калиновского, в конце февраля 2022 года. Они мне назвали цифру 9 тысяч заявок. Они получили, это был какой-то там 4-й день войны. 9 тысяч заявок они получили. То есть можно было формировать соединения воинские из белорусов. И, конечно, это очень серьезно повлияло бы на ход боевых действий. Ну і калі сыходзіць з рэаліяў, што ва ўкраіне пабывалі блізу 1000 добраахвотнікаў цягам усёй вайны, ну то патэнцыял беларускага вызвольнага войска выглядае сур'ёзным. Дзе якія людзі пасмейваюцца, канешне, што лукашэнкаўцы гатовыя, паглядзіце, колькі іх там, з імі немагчыма будзе супернічаць, рыхтуюцца гэтыя новыя спецназы і гэтак далей. Але галоўная праблема не ў гэтым, а ў тым, што Украіна, Польша і Літва не падтрымліваюць праект беларускага вызвольнага войска, пакуль што нават ставяцца, што это вот правакацыя, што можа сапсаваць іхныя планы, бо яны зацікаўленыя, каб не было наступа з беларускай тэрыторыі. Але ўявіце сабе, калі гэты наступ адбудзецца, а я думаю, што ёсць высокая імавернасць такога сцэнару, канфігурацыя зменіцца карэнным чынам. Бо якія планы ў галаве расійскіх стратэгаў? Зараз яны паспрабуюць дасягнуць максімальнага поспеху ва ўкраіне, пакуль Украіна саслабленая, канцэнтруюцца войскі там дзесьці ў ваколіцах Харкава, кажуць, што будзе наступ на Сумы, вельмі масіраваны, сур'ёзны. Лічыце, што адкрылі чарговы фронт, так, і гэта ўсё бліжэй і бліжэй да беларускіх межаў. І так яны паспрабуюць ва ўкраіне дасягнуць максімальнага поспеху і цалкам імаверна паспрабуюць уцягнуць і войскі Лукашэнкі ва ўсю гэту гісторыю. А другая рэч, пра якую думаюць расейцы, гэта краіны Балтыі. Вось што, куды лягчэй адрэзаць ад заходняй цывілізацыі, узяць у сваю арбіту, пакуль там не сканцэнтраваліся, не разгарнуліся натаўскія войскі. Так, яны ж збіраюцца рабіць гэта ў 25-м годзе. Ну то я думаю, што якраз такі гэтым летам, восенню, узімку пачнуцца працэсы, пачнецца новая канцэнтрацыя расійскіх войскаў на тэрыторыі Беларусі, і яны ўсё-такі пойдуць на Балтыю, разлічваючы на тое, што НАТО не прадпрыме вычарпальных мераў, як балты спадзяюцца, і што потым можна будзе ўсё пагражаць ядзернай зброі і ўжо размаўляць пра нейкае перамір'е, перамовы, і ўжо гэтага запасу хопіць Пуціну для сваёй легітымізацыі на пэўныя гады, ну каб далей там все, там нейкі заключыць псеўдамір і рыхтавацца да новых войнаў. Вось такія ў іх планы. Таму я не бачу ўвогуле сцэнароў, як вот можа Беларусь выкруціцца ад вайсковай гісторыі, і тады ўжо і Украіна, і Польша, і Літва, весь захад будзе крайне зацікаўлены ў беларускім вызвольным войску. Гэта стане флагманскі праект, і ўсё там будзе, і байцы, і заробкі, і афіцэры, і афіцэрскія курсы, і найноўшая тэхніка. А калі людскога патэнцыялу не хопіць, ну дапамогуць самымі лепшымі байцамі. Паглядзіце на Белгарад, у прынцыпе, на украінскую гісторыю. Вы што думаеце, там гэтыя ўсе справы рабілі толькі вот з гэтага рускага добравольчага корпусу байцы? Канешне, ім дапамагалі, дапамогуць і беларускаму вызвольнаму войску. Людзі, якія рэалізоўваюць гэты праект, таксама гэта разумеюць. Ну, не самы выгадны варыянт, калі табе хтосьці будзе дапамагаць, потым жа могуць нешта ўзамен папрасіць. Таму спрабуюць дзейнічаць, абыходзіцца сваімі сіламі. Ну, як это все павернецца, невядома. Ці яшчэ адзін сцэнар – дэстабілізацыя ў Расіі.
Мы, напэўна, забыліся пра прыгожанскі бунт, што не ўсё так гладка ў гэтай Расіі. Паглядзіце, зараз там памянялі міністра абароны, паставілі Белавусава, там ці як яго. Па іхных расійскіх мерках увогуле ліберал, эканаміст, не вайсковы чалавек. Такім чынам там спрабуюць збалансаваць узаемаадносіны паміж вежамі Крамля, а што калі здарыцца дысбаланс. Патрушаў і кіраўнік Растэха Чэмізаў відавочна пакрыўджаныя, можа быць, ужо рыхтуюць нейкія планы помсты, можа пачацца смута ў Расіі, дэстабілізацыя. І тады, пасля таго, што здарылася, ядравая пагроза з тэрыторыі Беларусі, наступ з тэрыторыі Беларусі. Папомніце маё слова, Захад прадпрыме вычарпальныя меры, каб вырваць Беларусь з расійскай арбіты, таму што гэта пытанне геапалітыкі, гэта пытанне бяспекі рэгіёна, калі заўгодна бяспекі ўвогуле ўсёй Еўропы. І зноўку праект беларускага вызвольнага войска ў авангардзе. Таму не тое, што не трэба скідваць гэты варыянт з рахункаў, а я думаю, што гэта ў будучым адзін з самых рэалістычных варыянтаў. Ну а цяпер пра перамовы па лініі Лукашенка-Захад. Лукашенка цудоўна ведае слабыя месцы многіх заходніх краін, якія мяжуюць з Беларусю. Ты ўспрымаюць нас як буферную зону, якая ратуе там ад Расіі. Ну, это вельмі сур'ёзны аргумент, і перамовы рэжым Захад – гэта запасная карта, якую якраз такі трымае рэжым Лукашэнкі. На гэта ёсць вельмі сур'ёзныя прычыны, таму што гэты рэжым у вялікай небяспецы. Па сітуацыі на сёння яны качаюцца як сыр у масле, гэта праўда. Таму што вайна, актыўная вайна, яны дапамагаюць Расіі абыходзіць санкцыі, кантрабанда, пастаўляюць у Расіі тавары двайнога прызначэння, эканоміка Беларусі ў значнай ступені, вайсковая прамысловасць працуе на Расію. Увогуле эканоміка, экспарт завязаны пад Расію, там ужо крытычная мяжа, пад 60%. І па сітуацыі на сёння это вельмі выгадная, добрая сітуацыя для рэжыма Лукашэнкі. Калі гэтая сітуацыя мяняецца, калі ўдаецца пазбегнуць вайсковага сцэнара на тэрыторыі Беларусі, у што я, шчыра кажучы, не веру, ну давайце гіпатэтычна, удаецца пазбегнуць гэтага вайсковага сцэнара, от тут ужо у Лукашэнкі пачынаюцца грандыёзныя праблемы. Тут ужо ён не будзе атрымліваць там вельмі сур'ёзных датацый, тут яму прыгадаюць усё за минулыя гады, і все, у Расіі з'яўляецца рычаг уплыву для того, каб абваліць беларускую эканоміку, там, ці эканоміку рэжыма за лічаныя месяцы. Дарога зламалася, чыгунка не можам адрамантаваць, асфальт пасыпаўся, трубу прарвала, прабачце, там гандлёвыя войны, якія мы часта назіралі. І все, і праз некалькі месяцаў эканоміцы рэжыма надыходзіць канец. Лукашенко это разумее, так ці інакш, ён будзе спрабаваць вярнуцца да ранейшай канфігурацыі, калі 30% экспарту ішлі на Захад, 30% у Расію, 30% ну, на той час яшчэ ва Ўкраіну, у Азію, там, у Афрыку, ну, у іншыя краіны, і можна было балансаваць і перастрахоўвацца. А зараз ужо гэтага не атрымаецца, таму што санкцыі не адменяць імгненна. Пэўныя важныя галіны перспектыўныя беларускай эканомікі, як сектары КТ, проста грохнулі. Сітуацыя будзе вельмі небяспечная, а ўсё, агалошваліся канкрэтныя планы. Уніфікацыя заканадаўства Беларусі і Расіі, пад Расію, канешне, пад дудку Масквы, не пад дудку ж Лукашэнкі, да 2030 года, а можа быць і хутчэй, яны ўзгодняць все гэтыя дарожныя карты і рэалізуюць. Это адбываецца на нашых вачах. Гэта называецца анексія. І, можа быць, іх не хвалюе знішчэнне беларушчыны. У прынцыпе, што расейцы хочуць знішчыць беларускі народ. Но яны ж усё страцяць, таму яны будуць спрабаваць, калі атрымаецца пазбегнуць вайсковага сцэнара, гуляць на слабасцях Захада і зноўку правярнуць гісторыю, як у 2015 годзе, можа быць там нейкая лібералізацыя. Але я думаю, Лукашенко будзе спрабаваць. Ды праблема ў тым, што з 2020 года ён ужо не мае паўнаты ўлады ў Беларусі, пагадзіцеся. Цяпер ужо яго кантралююць сілавікі і не дадуць зрабіць гэты манеўр на Захад, там спробы і зараз адбываюцца такого кшталту, глеба намацваецца, но не дадуць яму гэта зрабіць.
Таму пра варыянт вось гэтых перамоваў з рэжымам Лукашэнкі я, шчыра кажучы, абсалютна не веру. Ну не могуць расейцы не скарыстаць беларускі плацдарм, беларускую тэрыторыю. Ну хочуць яны перад вот этымі, вось, разумееце, там перамір'ем там на пэўную колькасць гадоў і ва ўкраіне поспехаў дасягнуць і Балтыю гэтую адхапіць. Ну неабходна гэта Пуціну, каб легітымізавацца, так? Каб яшчэ на гэтым вось бензіне там пэўную колькасць гадоў кіраваць і каб не было дэстабілізацыі. Ну і все, вайсковая гісторыя мяняе все кардынальным чынам. І сюды ж транзіт улады ў Беларусі. Таксама ён не мае ніякога значэння, я ў гэта абсалютна не веру. Ну варыянт з анексіяй Беларусі, так, ён магчымы. Па сутнасці сёння такая сітуацыя ў нашай краіне. Анексія гэта называецца. Але зноў-такі вымушаныя будуць расейцы ісці на новыя вайсковыя эскалацыі, все памяняецца, і таму я ўспрымаю, ў прынцыпе, сённяшнюю сітуацыю ў Беларусі як акупацыю. Ну, калі ты не можаш паехаць на бацькаўшчыну, ну, пахаваць сваіх блізкіх, калі ў цябе адабралі маёмасць, голымі босамі пакінулі, ну як? Это толькі акупанты так паступаюць. Таму сітуацыя менавіта такая, но яшчэ адна важная рэч. Захад, я не думаю, что все-таки, давайте так, коллективный Захад, так вось, такую формулёўку я буду ўжываць, дапусцяць жудасную памылку і не разгадаюць вось гэтыя планы Крамля ісці на ўсіх вайной. Ну, ведаюць спецыялісты, ведаюць эксперты, прафесіяналы пра тое, што, у прынцыпе, Расія знаходзіцца на цывілізацыйным разломе, што ў іх быў варыянт альбо ісці на ўсіх вайной, альбо паспрабаваць лібералізавацца, структурныя рэформы і такім чынам захавацца. Яны пайшлі на ўсіх вайной. Гэта скончыцца крушэннем адных ці крушэннем другіх. Сітуацыя з поспехам ва ўкраіне, сітуацыя з адразаннем Балты ад заходняй цывілізацыі, калі ім это атрымаецца, гэта вельмі небяспечна для Захада, крытычна небяспечна. Гэта будзе азначаць узмацненне Расіі. І тут у кааліцыі з тым жа Кітаем, шэрагам іншых краін, сёння эта кааліцыя моцна не выглядае. А ў будучым это сур'ёзны сапернік, які дэмакратычнаму свету, так скажам, зможа нанесці паразу. Таму амерыканцы будуць думаць пра «Make America Great Again», расейцы ж і пра Аляску прыгадаюць скора, калі атрымаюць поспех. І Захад будзе прадпрымаць вычарпальныя меры, і зноўку поле боя, все это у тым ліку будзе ў Беларусі, так? Таму трэба рыхтавацца да сур'ёзных катаклізмаў, іншых шансаў і магчымасцяў, на жаль, у нас няма. І таму трэба трымаць нос паветра і сачыць за падзеямі, і давайце пералічым, за якімі падзеямі ў кароткатэрміновай, сярэднетэрміновай перспектыве трэба пільна сачыць. Што тычыцца падзеяў і працэсаў, ну, лічыце, што ўжо распачынаецца вялікі контрнаступ Расіі, адкрыты дадатковы фронт на поўначы Украіны. У украінцаў не все гаразд, на жаль. Калі, не дай Бог, пачне украінскі фронт сыпацца, ну, гэта будзе набліжаць вайну ў Беларусі, это дакладна. У чэрвені у Швейцарыі адбудзецца мірны саміт. Там мы пабачым, ну, на што спадобіцца ўвогуле увесь цывілізаваны свет. Ці будзе гатовы ён да таго, каб нанесці расійскаму агрэсару сакрушальную паразу. Таму што калі не будзе гатовы, калі далей будуць цягнуць гуму, калі адэпты Олафа Шольца ці то нерашучыя, ці то ў іх справы з Крымлём, нейкія асабістыя, калі вот такія меркаванні будуць перамагаць, ну это ўсёй заходняй цывілізацыі пагражае. Таму што па сітуацыі на сёння, калі глядзець меркамі магчымай трэцяй сусветнай вайны, то у восі зла, ну там так сабе склад не вельмі небяспечны, так? Што там у нас? Ну, Расія, якая пакуль што яшчэ не такі грозны вораг, праўда, мае ядравую зброю. Кітай, які нібыта яшчэ не гатовы, ну калі Расія ўзмоцніцца, хутчэй зможа падрыхтавацца для таго, каб напасці на той жа Тайвань. Іран ужо паказаў, што так сабе там для віду паваявалі з Ізраілем, не все там сур'ёзна. Ну там Індыю наўрад ці яны перацягнуць, Турцыю наўрад ці перацягнуць, ну і гэтак далей. У Афрыцы там, напэўна, не трэба гэта ўсур'ёз усё ўспрымаць. Паўночная Карэя таксама.
Ну, калі Расія атрымае поспехі ва ўкраіне і ў Балтыі, то все, то это будзе моцны сапернік, які многіх натхніць, і заходняя цывілізацыя будзе просто пад пагрозай. Таму паглядзім, якія там рашэнні будуць прымацца, якую стратэгію яны бяруць. Трэцяе, выбары ў ЗША. Ну, ЗША, здавалася б сабе, тут ужо дыскрэдытавалі там і ўвогуле вайна в Іраку, вайна в Афганістане. Ну, так сабе яны пераможцы. І вось што тычыцца дапамозе Украіне, таксама праявілі сябе не найлепшым чынам. Ну, тут, мне здаецца, перад самымі выбарамі эта адміністрацыя Байдена можа штосьці такое прыдумаць, каб павялічыць сваю палітычную вагу, зрабіць піар на вайне ва ўкраіне, неяк па-асабліваму дапамагчы. Ну, а пасля выбараў, калі, напрыклад, да ўлады прыйдзе Дональд Трамп, ну, яны ж таксама, яны разумеюць стратэгічна, якая складваецца небяспечная сітуацыя, з Расіяй трэба разбірацца, і тут асаблівая ўвага будзе надавацца ўкраіне і Беларусі. Не сумнявайцеся, фактар ЗША, вот, перад выбарамі, пасля выбараў, там будуць цікавыя рэчы. Чацвёртае, ну, варта сашыць за Расіяй, так, цікавыя вось гэтыя працэсы з перастаноўкамі, не зусім лагічнымі у іхных вось гэтых органах улады. Шайгу, не Шайгу, беларусаў, не беларусаў. Ёсць рызыка дэстабілізацыі, не проста вот дысбалансу, так, паміж вежамі Крамля. Это можа адбыцца, а ведаеце, это па шоўшку пальца можа за адзін дзень адбыцца, і все, свет стане іншым. Нават такое, магчыма, так у гісторыі бывае. Ну, зноў-такі, і Пуцін, і Лукашенко людзі ўжо старыя, там здароўе, там могуць узнікнуць і тут сюрпрызы Божай воляй. Это такія відавочныя фактары, это без розных чорных лебедзей, без сітуацый, якія сёння немагчыма пралічыць. Но я просто вас запэўніваю, што дынаміка будзе, не будзе так, як вот сёння вечна. І ў кантэксце гэтага вось мы размаўлялі там пра каардынацыйную раду, беларускае вызвольнае войска, пра Зенона Пазняка, пра ягоную праграму, вось руху «Вольная Беларусь». Ну, сёння над гэтым усім многія пасмейваюцца, лічаць, што гэта несур'ёзна. Но я вам скажу, што ёсць мудрыя словы ў Евангеліі ад Матфея, што хто быў апошні, стане першым, а хто былі першыя, стануць апошнімі. І гэта вялікая мудрасць, і мне чамусьці падаецца, што нешта падобнае здарыцца і з Беларуссю, і дынаміка дакладна нас будзе чакаць. Адзіны момант, што вот мне цікава, як сябе адчуваюць людзі, там, якія працуюць на МЗКТ, на інтэграле, якія сёння дапамагаюць расійскай вайсковай прамысловасці, а потым этой зброяй забіваюць украінцам. Як ім спіцца па начах? Ну, самыя хітрыя і разумныя. Хапае тут каментароў, у нас в Беларусі все в порядке. Так вот, не будзе ў парадку скора ў Беларусі. Таму што павінна нешта адбыцца такое шакуючае, каб каштоўнасці ў людзей перамяніліся, і толькі тады мы зможам пайсці наперад і стаць першай краінай свету.